Доброго ранку усім! Привітання! Чудовного дня вам жадають Лєсік, Ваня і, відомо, Кася. Касі тут нема, тому яна нічого не жадає. Кася – самая добрая дівчинка-зайчик у світі і жадає тільки самого доброго. Чудовно! Тільки нехай сама з'явиться і своє пожадання огучить. Тоді почекаємо. Так будемо сидіти і чекати. А что, зараз же канікули, на занятки спешаться не треба. А у мене під час канікул різних справ тільки. Тому пробачте, я ніякую Касю з її пожаданнями чекати не буду. А ми з глядачами почекаємо. Ви не супроть, сябры? Ваня, передай мені, калі ласка, комп'ютер. Калі ласка, тільки навошти за комп'ютером у прихожий літній день час проводить? Я просто стрілялки да бігалки не гуляю. Я корисну інформацію шукаю. З нами поділишся, розумник? Я дома. Тільки калі мені ніхто перешкоджати не буде. Домовилися. Трошки посидім у тишині. Кася? Чому ви мене не зустракаєте? Лісик, чуєш? Треба королеву зустракати. А? Що, де? Довго я буду чекати. Лісик, у нашому покої королева. Касю бачу, а королеву не. Що? Ти корону не зауважив? Корону бачу і Касю бачу. А королеву? А королеву не бачу. Кася у короні і єсть королева. Хіба не зрозуміла? Кася? Королева? Каб королевой быть, мало тільки корону начапити. А мені здається, що наша Касечка і з короною, і без її сапраўдная королева. Дякую, Ванечка. І многие наші глядачі так само так лічать. Калі хочеш, можем випробування тобі наладить. А після проверим, чи сапраўдная ти королева. Кася, як тобі пропанова? Нема ніяких тяжкостей. Я справлюся з любим королевським екзаменом. Тільки спочатку давайте мультфільм поглядим. Кася, ти готова до випробування? Завжди готова. Ванечка, подказывать будешь? Только коли Лесик будет давать не вельми складанные задания. Никаких подказок. Я буду пытаться про правила, якія добро ведают усе королевы. Коли задания будут вельми складанными, мне подкажут глядачи. Домовилися? Только говорите гучнее, бо корона перешкоджая. Ну, добро. Подказки от глядачов у доброранку завсёды примаются. Лесик! Починаю уже свои питания. Глядите, перед вами три талерки. Угу. Одна, две, три. Ну так и есть. Кася, откажи-ка, не ласка, до какой талерки по правилах потягнется соправдная королева? Ну, Лесик, ничего простей придумать не мог. Думай, думай, Касечка. А что тут думать? Усе королевы любят еще солодкое. Это еще чему? А хіба ви не ведаєте, що ні одна королева не любить горкого і соленого? А що це значить? І що? А тоє, що саправдная королева перш за все потягнеться до талерки з цукерками. І твой отказ, Кася, цукерки? Правильно! Але не, почекайте, почекайте, почекайте. У тебе є другий отказ? Єсть! Саправдная королева любить приємні водори. І що це значить? А то я ж я вибираю водор смачних булочок. І твой отказ – талерка з духмяними булочками? Менавіта так. Але ні, ні. Кася, що ні? Ти даєш отказ чи ні? Даю. Саправдная королева Кася вибирає одразу дві талерки – з цукерками і з булочками. Сябри, а у вас який отказ? Кася, наші глядачі дають інший отказ. Як інший? А вельми просто. Саправдные королевы заусёды починают свою раницу с каши. Заусёды? Гэта усім вядома. И отрымливается, что ты, Кася, ніякая не королева. А ты, Лесик, не умеешь задавать саправдные королевы?
королевские пытания. Вось! Лесик, поспробуешь подрыхтовать самые королевские пытания? Добро, только ты, Кася, трымайся. Ты рыхтуйся, Лесичек, рыхтуйся. А мы, Бакуль, веселый мультик поглядим. Рыхтуйся! Подрыхтовалася пытанне слухаць, як наш разумнік знік. А можа гэта і ёсць пытанне? Менавіта якое? Куды падзеўся наш Лесік? Толькі яно зусім не каралеўскае. І калі Лесіка няма, што будзем рабіць? Можа, будзем у каралеўства гуляць? Будзем, наладзім сапраўдны баль. Ну, і раз, два, тры, раз, два, тры, раз, два, тры, раз, два, а давай што-небудзь больш сучаснае. А чаму не? Кася, што гэта? Не што, а хто? Лесік жартуе. Нічога больш прыдумаць цікавага не мог. Таму схаваўся пад сталом і крычыць быццам не сваім голасам. На Лесіка гэта не вельмі падобна. Яшчэ як падобна. Сябры, а вы пазналі нашага даўгавушыка? Не страшна? Лесік, ой! Што за карнавал ты зрабіў? Усё з табой зразумела, Кася. Ты вядзеш сябе не як каралева. Гэта чаму? Таму што любая каралева павінна баяцца прывідаў. Гэта яшчэ чаму? Таму што каралевы жывуць у замках, а ў кожным замку абавязкова ёсць прывіды. А ў вясёлай каралевы і вясёлыя прывіды. І сапраўдныя каралевы ніколечкі іх не баяцца. Яны самі ў прывідаў лёгка ператварыцца могуць. Вось. Ну, Кася, малайчына, знойдзеш адказ на любое пытанне і выйсці з любой сітуацыі. А ты, Лесік, прыдумвай больш цікавыя пытанні. Не прыдумаю. Кася, а ты ведаеш, што ўсе каралевы вельмі выхаваныя асобы? Хм, вядома ведаю. А чым адрозніваюцца выхаваныя асобы ад не вельмі выхаваных? Ой, Лесік, навыдумляў пытанне, сам адказвай. Я дапамагу. Ветлівыя людзі і зайчаняткі таксама ведаюць многа ветлівых слоў. А я ведаю. Можаце лічыць. Сябры, давайце разам адказваць. Я таксама ўдзельнічаю. Я пачынаю. Добрага ранку. Калі ласка. Яшчэ. Прабач. Дзякуй. Цудоўнага дня. І самых вясёлых канюкул. Ну, хто-небудзь яшчэ сумняваецца, што Кася сапраўдная каралева, а? Сапраўдная? Ніхто не сумняваецца. Ну, добра, добра. Кася каралева добра ранка. І я, каралева Кася, прызначаю усім сустрэчу заўтра з ранку у нашым добра ранку.